Беларусы часта камплексуюць, напрыклад, называючы Беларусь маленькай краінай, у той час, як тэрыторыя Беларусі амаль роўная тэрыторыі Великабрытаніі. Тое сама датычыць і беларускай мовы. У свеце каля 7000 моў і толькі сотні з іх маюць афіцыйны статус. Беларуская мова з'яўляецца дзяржаўнай у Рэспубліцы Беларусь, мела статус афіцыйнай мовы ў Вялікім княстве Літоўскім, а таксама ў БССР. Беларуская мова, дарэчы, мае 3 алфавіты. Кірылічны, самы распаўсюджаны сёння, пачаў ужывацца ў 14 стагоддзі. Лацінка з'явілася ў 16. Па-беларуску арабскай вяззю пісалі татары, якія аселі ў Беларусі пасля ардынскіх набегаў. Беларуская мова ўваходзіць у першую дзясятку моў, на якіх была надрукавана Біблія. Дзякуючы Францыску Скарыне, беларусы атрымалі друкаваную Біблію на сваёй мове на 8 гадоў раней за ангельцаў, на 30 гадоў раней за палякаў і на 300 гадоў раней за расейцаў. Венгерскі матэматык і лінгвіст Андраш Корнай апублікаваў у 2014 годзе навуковую працу «Лічбавая смерць моў». Ён вывучаў тыя сусветныя мовы, якія знаходзяцца пад пагрозай вымірання ў інтэрнэце, і беларускую мову вучоны аднёс да ліку бясспрэчна жывых. Паводле даследаванняў беларуская мова была аднесена да катэгорыі 170 моў цалкам функцыянальных у лічбавую эпоху інтэрнэта. Беларусы маюць аж 2 вікіпедыі на афіцыйным правапісе і на Даржкевіцы. Па колькасці артыкулаў беларуская вікіпедыя займае 45-е месца, а па колькасці карыстальнікаў 60-е з 300 моўных версій вольнай энцыклапедыі. Па-беларуску могуць чытаць і пісаць каля 9 мільёнаў чалавек, а гэта больш, чым па-славацку, па-балгарску, па-фінску ці па-грузінску. Паводле ЮНЕСКО наша мова з'яўляецца самай мілагучнай пасля італьянскай. Размаўляйце па-беларуску, пішыце па-беларуску, чытайце па-беларуску, слухайце па-беларуску. А на гэтым усё. Дзякуй за прагляд!